Біблія для маленькіх. Новы запавет. Ісус аздараўляе сляпога. Аднойчы Ісус з апосталамі сустрэлі невідушчага жабрака. Гэты чалавек не бачыў ад нараджэння. Вучні спыталі Ісуса: «Настаўнік, чаму ён сляпы? Ён зграшыў ці зграшылі ягоныя бацькі?» Гэта здарылася для таго, каб у ягоным жыцці з'явілася слава Божая. Адказаў Ісус. Ісус плюнуў на зямлю і зрабіў балотка. Потым асцярожна намазаў яго на павекі невідушчага. Ісус сказаў жабраку: «Ідзі да сажалкі Сілаам і змый балотка». Як толькі балотка было змытае з вачэй, чалавек пачаў бачыць. Усе былі ў захапленні, яны хацелі яшчэ больш даведацца пра Ісуса.